Леслі Найф, ён жа Уладзіслаў Наважылаў, «Яблык у валізцы». Літаратурныя зацемкі. Аўтабіяграфічную прозу чытаеш звычайна з цікавасцю да іншага жыцця, як паралельнага твайму ўласнаму. Ты пазнаеш горад, пазнаеш падзеі, уласныя эмоцыі, атмасферу, пытанні, на якія ў цябе не было ды няма адказу. Усё залежыць ад гэтай самай пазнавальнасці і трапнасці інтэрпрэтацый, ад шчырасці і дакладнасці аўтара, словам, ад літаратурнага таленту. Ці будзеш ты чытаць далей, ці страціш цікавасць. Напэўна, імя Уладзіслава Наважылава або Леслі Найфа, гомельскага металіста, фронтмена гурта Godstower, так ці інакш на слыху ў кожнага беларуса, нават такога, які не слухае метал і нічога ў гэтым не разумее. Мяркую пра гэта па сабе. У нейкі момант нашы жыцці, нічога не ведаючы пра тое, пайшлі паралельным шляхам, і чытаць пра тое стала цікава. Вядома ж, мне імпанаваў ягоны вобраз антысаветчыка, які ўжо ў сярэдняй школе ствараў саюз двоечнікаў і ў якім я мог пазнаць самога сябе. Ён піша: «Добрыя адзнакі ў мяне таксама былі па грамадазнаўстве, і настаўнікі гэта прызнавалі. А гэта значыць, што поўным ідыётам мяне не лічылі, а лічылі мяне нефармалам. І недарэмна. Я ладзіў у клясе гульню ў шпіёнаманію, ствараў саюз двоечнікаў і здзекваўся з кірыліцы, замяняючы некаторыя літары на лацінскія. Настаўніца рускай мовы за гэта назвала мяне трыанонам у гонар кодавага імені аднаго славутага амерыканскага агента. Я паківаў і сказаў, што так і ёсць, пасля чаго паправіў піянерскі гальштук». Канец цытаты. Уладзіслаў Наважылаў успамінае пра сваё школьнае юнацтва. Тым часам я згадваю, што прыехаў у Гомель у 84-м годзе, каб адпрацаваць у газеце «Гомельская праўда» 3 гады прымусовага размеркавання пасля журфаку БДУ. Я быў літаральна зачараваны ягонай несавецкай вуліцай, якая быццам іранічна называлася савецкай, і фактычна прыехаў на падзею, якую мы назавем чарнобыльскай катастрофай. Я вучыўся як самы сярэдні прадстаўнік шкалаты. У мяне былі складаныя адносіны з алгебрай і дакладнымі навукамі, успамінае Наважылаў. Як я ўжо казаў, у мяне не было музычнага таленту, маляваў я таксама паскудна, не было асаблівых схільнасцяў да батанікі і іншага, але у мяне было ўсё добра з геаграфіяй, гісторыяй і мовамі, і рускай, і беларускай, і ангельскай. Настаўніца алгебры мне наогул сказала, што я ў адзін дзень з Гітлерам нарадзіўся, так і памру. Дарэчы, так, у адзін дзень я з ім нарадзіўся, але прынцыпова не нашу вусоў, каб нас не блыталі, ды і ідэалагічна мы не надта блізкія. Канец цытаты. Цалкам тыповае жаданне не быць да кагосьці падобным. Яно, здаецца, блізкае кожнаму беларусу, але мала каму ўдаецца захаваць гэта ў сабе з маладосці і не ператварыцца у безаблічны стандарт, як таго патрабуе ўся сістэма выхавання. Чарнобыль Наважылаву запомніўся сваёй гісторыяй.
Леслі Найф, ён жа Уладзіслаў Наважылаў, «Яблык у валізцы». Літаратурныя зацемкі. А калі бахнуў Чарнобыль, мы нічога апроч плётак не чулі. Спакойна хадзілі на Першамай, дарэчы, горад калом стаяў, куды б ты на 1 траўня тады не ішоў. Скрозь былі транспаранты і снулыя працоўныя клоны, якія чакалі канца мерапрыемства, каб на піва пайсці. Але то быў надта турботны травень, і пад канец навучальнага года нам у школе абвясцілі, што мы амаль усёй школай паедзем хто куды. Уракаў таксама ад сваёй школы паехаў праветрывацца, яму пашанцавала паехаць у Літву. Я шчыра потым зайздросціў, таму што ён там вывучыў фразу «пагрындукас пасікаре». Гэта значыць «калабок павесіўся». А я тым летам на 3 месяцы паехаў у горад Прахладны, які знаходзіцца ў Кабардзіна-Балкарыі. І гэта была тая яшчэ прыгода. Мясцовыя нас сустрэлі радаснымі крыкамі, чарнобыльскія прыехалі і пачалі біць. Так сказаць, пайшлі выйдзем мах на мах. І пакуль ты спрабуеш зразумець, што і куды, юшка ўжо цячэ з носу, а вока ззяе ліхтаром, і ноччу можна ў туалет без святла хадзіць. Так цягнулася тыдні 2 ці 3 першага збору. Канец цытаты. Цэлая гісторыя, выкліканая Чарнобылем, гомельскіх школьнікаў у 86-м масава вывозілі на так званае праветрыванне. Кагосьці ў Літву, кагосьці ў Кабардзіна-Балкарыю, і вось як гэта выглядала на практыцы. Што ўвогуле мы ведаем пра Чарнобыль? Апроч дзяжурных фраз, нічога. Ведаем, што Чарнобыль стаў мяжой існавання СССР і ўсяго савецкага міру, які сыходзіў у нябыт. Вось толькі мір той ператварыўся ў іншы, у рускі мір, у новую бяду, прычым для ўсіх, для Украіны найперш. Для Беларусі таксама нічога добрага. Як напіша Леслі Найф, гэта быў якраз той год, калі скончылася наша беларуская другая рэспубліка. Вусаты калгаснік адмяніў нацыянальны сцяг і герб, і краіна пайшла да дыктатуры. Канец цытаты. Але я забег крыху наперад, хоць Чарнобыль памяняў шмат што ў нашым жыцці. Скажам, стала немагчыма праз 3 гады вярнуцца ў Менск, бо ніхто не хацеў мяняцца на Гомель, а тады гэта быў адзіны спосаб пераехаць з гораду ў горад – кватэрны абмен. Літаральна выпадкам нам удалося памяняцца на Маладэчна, што было вялікай удачай. І ў 87-м мы з'ехалі. Тым часам у гомельскіх школьнікаў і металістаў былі свае клопаты. Як толькі пачаўся год, падсвядома захацелася нейкіх змен. Тое, што свет мяняўся, было зразумела па ўсіх прыкметах. Мы мусілі мяняцца таксама. Я лічыў, што проста зараз трэба мяняць назву на нешта больш спецыфічнае. Прызнаюся, хаця галоўнай прычынай было тое, што назва «Рэйнджэр» была відавочнай і, хутчэй за ўсё, такі гурт дзесьці ўжо быў. Мяне чапляў асацыятыўны рад, які апошнім часам стаў выбудоўвацца ў маёй галаве, слова
рэйнджар гучала неяк зусім па-амерыканску, а нам хацелася быць амерыканцамі, а проста далучацца да ўсяго свету праз ангельскую мову. Насамрэч і назва гэтая рэйнджар, яна як варыянт узнікла даўнавата, калі я ў нейкай савецкай газеце накшталт «Правды» на апошняй старонцы ўбачыў выяву вайсковай хронікі і тэкст, у якім было нешта пра крыважэрных амерыканскіх рэйнджараў. Гэта вельмі ўзбуджальна паўплывала на мой неакрэплы розум, слова «зачапіла». Маляваўся нейкі вельмі метальны вобраз у фантазіі. Канец цытаты. Сюжэтаў з падлеткавымі бітвамі раён на раён я не заспеў, і справа тут не ў геаграфіі, а ва ўзросце. Пра менскія бітвы магу ўзгадаць, бо тады я і сам быў меншы, акурат такі, як Леслі Найф, у мой гомельскі перыяд, пра што ён каларытна распавядае ў сваёй кнізе. Леслі Найф, ён жа Уладзіслаў Наважылаў, «Яблык у валізцы». Літаратурныя зацемкі. Наш раён з Сяльмашам злучаны доўгім чыгуначным мостам. У 80-е на тым мосце былі сутычкі паміж раёнамі. У адну з іх мяне чорт за нагу тузануў за кампанію пайсці. Ніхто не выйграў. Мяне выратавала тое, што я ў тыле знаходзіўся, а аднаго з нашых абарыгены з таго моста скінулі. Уявіце, як на мосце сутыкаюцца два варожыя натоўпы, гатовыя пазабіваць адзін аднога, па сутнасці проста таму, што рабіць няма чаго. Б'юцца кулакамі, бутэлькамі, шрубнікамі, і ўсё гэта з лютай нянавісцю і адрэналінам. Сутыкненне цягнецца не вельмі доўга, пару хвілін. Людзі мяшаюцца, і там, дзе яны сустракаюцца, на асфальт пырская кроў і соплі, ляцяць зубы і ашмоткі скуры. І тут кропка, пасля якой усё хутка ідзе на спад. Чутны жудасны крык, і чалавек падае з моста на вагоны з розным друзам. Натоўпы разварочваюцца, і ўвесь іх гераізм сыходзіць з сігналам «Шухер». Яны рэціруюцца ў свае раёны, рынуўшы таго, хто зваліўся ўніз. Ён, здаецца, не выжыў, бо потым гэтая гісторыя мела працяг на ўзроўні старэйшых. Я з тых часоў глыбока ўзненавідзеў гэтую падлеткавую агрэсію, аддаючы перавагу выліванню негатыву праз музыку. Канец цытаты. Тым часам мяне гэта ўжо як бы і не тычылася ні ў Гомелі, ні ў Менску. Што значыць перарос, перайшоў на паралельную вуліцу. Нечаканае філалагічнае пытанне у Наважылава, дарагі ягоны сябра, з дзяцінства мае прозвішча Уракаў. І я думаю, як ён мог гучаць у сваім расейскім на той час арыгінале. Пытанне чыста пра дакладнасць, а калі глыбей глядзець пра немагчымасць па-беларуску перадаваць гэтую расейскую асаблівасць, пра тое, што мы чалавекам можам называць не тым, кім ён ёсць насамрэч. Уракаў — гэта ў арыгінале враков, ёсць таксама і враков ад вракі, і ураков, і уряков ад тюркскага. Словом, як тут разбярэш? З чым не магу не пагадзіцца, дык гэта з ацэнкамі, якія дае Наважылаў героям той савецкай эпохі.
хто жыў у ССР і без радасці слухаў Кабзона, ведае, хто такі Сева Наўгародцаў. Найпрыязнейшы варожы голас, які хоць калі вяшчаў на радыё. У адрозненне ад іншых ён распавядаў пра Рычы Блэкмара і Барбару Стрэйзанд. І гэта ў савецкіх умовах было слухаць проста карысна для ментальнага здароўя. Палітыкі ў савецкіх умовах насамрэч хапала і на кухні, хаця, зразумела, я ў ім моцна расчараваўся, калі даведаўся, што ён не можа ўявіць сабе кнігу па квантавай фізіцы на украінскай мове. Але тады расчаравання не было, само сабой. Мы разам з Уракавым сталі наведваць гомельскую талаку, дзе збіраўся творчы беларускамоўны люд. І ведаеце што? Гэта выглядала ў разы цікавей за рок-клуб, бо тут няўзброеным вокам можна было ўбачыць бясконцую крыніцу натхнення. Першае, па што мы туды ішлі, музычныя ідэі. Адже раней мы і так шукалі нейкія альтэрнатыўныя ідэі для сваёй музыкі, і чаго там толькі не было. Мы разглядалі як аснову і джаз, і індастрыал, і класіку, але наймацнейшай крыніцай падаваўся фольк. Проста, меладычна, праверана часам і сваё, са 100% гарантыі. Канец цытаты. Леслі Найф, ён жа Уладзіслаў Наважылаў, «Яблык у валізцы». Літаратурныя зацемкі. Гомельскую талаку стваралі мы з Барысам Пятровічам у сярэдзіне 80-х. Адразу проста збіралі людзей у рэдакцыі гомельскай праўды, потым памяшканне знайшоў для нефармалаў мясцовы камсамол. Мы з Барысам і прыехалі па размеркаванню пасля журфаку. Мне запомнілася ў талацэ бадай не столькі музычныя ідэі, колькі супольная праца на раскопках з археолягам Макушнікавым у гарадскім парку, на суботніках у музеі Фёдора Шклярава ў Ветцы, у Валатаве, там прываблівалі руіны царкоўкі. Я даведаўся, што гэта была ландшафтная царкоўка, і што ўвогуле бываюць такія, калі царква будуецца не столькі функцыянальна, колькі для далёкага віду, што адкрываецца з вакна палаца. Трэба разумець, як тады ў Беларусі стваралася грамадзянская супольнасць. Яна пачыналася з саміх суполак, якія пасля аб'ядноўваліся ў большыя структуры, канфедэрацыю, БНФ. Гэта былі ініцыятывы саміх людзей, як правіла, без ніякіх грошай. Гэта важна для таго, каб разумець, што і суполкі, і БНФ карысталіся бясспрэчным аўтарытэтам у людзей, і талаковец Наважылаў з натуральнай гатоўнасцю узяўся за справу, якую рабіў БНФ. Словом, так сваімі сіламі стваралася новая рэальнасць, зусім не падобная да ранейшай савецкай, прымусовай і для цябе вымучанай. Я глядзеў на сцены вайсковай часткі, і ад духу бяздзейнасці, які транслявала канструкцыя сцен і вышак, было мне моташна. У наступным годзе мне гразіла таксама пайсці служыць, і я вырашыў, што лепей здохну, чым буду траціць на гэтае стэрыльнае царства сваё жыццё.
Потым быў цэлы шэраг імпрэз, на якія мы змаглі праз перапіску запрасіць гурты аж з Масквы. Але найвышэйшым дасягненнем было тое, што праз тую ж самую пошту мы здолелі запрасіць да нас Крабатар з Чэхіі. Гэта ўжо быў 94 год. І гэта была першая каманда з рэальнага замежжа, з якімі мы змаглі пакамунікаваць у адной грымёрцы. Разам мы выступалі спачатку ў Мінску, а потым яны прыехалі да нас у Гомель, дзе мы зрабілі вельмі моцны выступ. Нарэшце збылася моя мара пра метал-фестываль. Хаця, сумленна прызнаю, уся арганізацыя заслухала піскага, як зрэшты і ўсё астатняе. Памятаю эпізод, калі Бруно, гітарыст Крабатара, убачыў у менскай краме кірзавыя боты і з агністымі вачыма набыў сабе пару. У той жа дзень ён быў такі ў іх на сцэне. І выглядала гэта крута, аж я падумаў, што я не разумею у абутку нічога. Цікава, што выклікала ў аўтара кнігі захапленне. Вядома, сам горад Гомель, які проста не можа не захапляць, а яшчэ гомельская талака. Шмат пазітыўных словаў ён кажа пра малдаванаў, пра больш прыродных, так бы мовіць, людзей і, натуральна, пра фальклор. Вялікае жаданне зняць шапку перад беларушчынай знакамітага металіста і, вядома ж, перад ягоным поглядам на свет, які нічым не нагадвае убітыя ў савецкія мазгі ўяўленні пра нікому не патрэбную свабоду. Шмат што я шчыра памятаю, піша Наважылаў, шмат што палічыў бы за лепшае не памятаць. Шмат за што сорамна, шмат за што гадліва. А калі што і памятаеш, што гэта часцяком такія ўрыўкі, што апісваць іх не мае сэнсу. Канец цытаты. У мяне асабіста засталіся найлепшыя ўражанні ад гомельскай праўды, у якой я працаваў, ад рэдактара Уладзіміра Ласько. Вельмі падобнага да свабодалюбнага металіста і пасля якога, на жаль, гомельская праўда стала чымсьці адваротным газеце, то бок сабе. Важна, што падобную думку выказвае ў кнізе і Гамяльчук Наважылаў. Цытую. У газеце «Гомельская праўда», якая цяпер зусім пераўтварылася ў туалетную паперу, з'явілася нататка, упрыгожаная нашай вясельнай фатаграфіяй, дзе пісалі, што на зайздрасць шмат каму з прадстаўніц жаночага полу вядомы рок-музыкант ажаніўся. Канец цытаты.